дзярж-кантролю адкрыў кароткі нумар на які прымаюцца паведамленні па пытаннях парушэння прырода ахоўнага заканадаўства набраўшы 191 грамадзяне могуць расказаць пра факты забруджвання навакольнага асяроддзя прымаюць інфармацыя пра несанкцыянаваныя завалкі адходаў самавольную распрацоўку кар'ераў скід сцёкавых вод і іншыя такія факты а таксама пра стан тэрыторыі жывёлагадоўчых ферм лясных земель палігонаў і міні-палігонаў цвёртых бытавых адходов прамысловых і ўнутрыгасадарчых кар'ераў. Працаваць кароткі нумар будзе па 22 сакавіка.